Прывітанне, сябры. Гэта падкаст Светкі левай рукі Гіцеля. І сёння мы абмяркуем апошняе ўсё пра чэмпіянат свету. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. І мы пачнем з таго, якія трэнеры нас пакінулі пасля гэтага турніру. І такіх усяго два. І ў абодвух выпадках гэта не тое, каб мы не хацелі, каб яны засталіся там, дзе яны былі. А першая гэта зборная Чэхіі і Хаўер Сабата. Чэхі правялі вельмі добры турнір, яны паказалі штосьці настальгічнае ў абароне. Я так вельмі ўражаны быў, мне такое вельмі падабаецца проста. Ну, увогуле, самыя цёплыя словы для чэхаў ад мяне. Так, ну гэта была не тое, каб гэта такая трэнерская адстаўка, гэта было чаканае ўжо рашэнне. Перад чэмпіянатам было вядома, што гэта апошні турнір. Але сапраўды на вельмі высокай ноце сходзіць настаўнік і ў добрыя рукі, спадзяемся, перадае вось гэтую добрую каманду, у якой ёсць вялікі патэнцыял. А другая адстаўка, нават не адстаўка, там замена трэнера. Мы даведаліся не тое, што кагосьці звольнілі, мы даведаліся, што кагосьці нанялі, кагосьці паставілі на пасаду, і гэта ракіроўка замест трылі не прыйшоў. Боб Ханінг, як ты лічыш, навошта? Ой, ты ведаеш, я ўвогуле не фанатка Фюкс з пункту гледжання вось гэтых эмацыйных там нейкіх такіх піар праектаў, якія часам трэба аддаць належнае, бываюць паспяховымі. Боб Ханінг гэта евангеліст вось гэтых прызначэнняў трэнерскіх. Напрыклад, Ярана Зіверта нанялі па яго, скажем так, жаданні, інпуце. Вось гэта. Мне не падаецца, што гэта добрае рашэнне, і гэта, па-першае, не вельмі справядліва ў дачыненні да трэнера, які сыходзіць, і гэта галоўнае, чаму мне гэта не падабаецца. Па-другое, Боб Ханінг як трэнер, ну, мне здаецца, што гэта недакваліфікаваны чалавек для таго, каб кіраваць нацыянальнай камандай. Што ты думаеш? Я цалкам згодны, таму што сапраўды Боб Ханінг, ён працаваў трэнерам. Але гэта было, ну, ведаеш, як чалавек, які усталёўвае нейкі футбол-менеджер. Гэта было менавіта так, яно выглядала так. І гэта не той чалавек, які больш дасведчаны, і які дасць нейкі буст. Наадварот, мне падаецца, што ён можа паламаць тое, што працавала, тое, што выбудоўвалася. І вось тут будзе пацешна, таму што Боб Ханінг гэта пра сям'ю, пра тое, як прыводзіць людзей, каб пераконваць кагосьці. А там ужо была сям'я, і ў сям'ю бяруць новага тату. І што? Неяк гэта ўсё не клеіцца, на маю думку. Так, мне здаецца, што гэта вельмі рызыкоўнае рашэнне не для яго, а менавіта вось для кіраўніцтва каманды, для федэрацыі, магчыма, хто там яго наймаў. Атрымліваецца, што федэрацыя. Штосьці тут не тое. Не веру я, што ён зможа нас здзівіць у пазітыўным сэнсе. Мы паглядзім, канешне, але пакуль што я не бачу, як ён штосьці дапасуе да гэтай каманды. Быць можа, будзе той жа ўзровень, які вельмі добры. Вось на фоне нашых чаканняў гэта абсалютна. Але паглядзім. І ў нас ёсць два чалавекі, якіх мы не бачылі пасля гэтага турніру. Мы нават запісваць гэты выпуск пачынаем толькі сёння, таму што мы чакалі, што штосьці зменіцца, а нічога не змянілася. З каго пачнем? Ну, давай пачнем з Польшчы. Тым больш, што там не вельмі такая празрыстая сітуацыя зараз па Міхалу Алейнічаку. Можа, ты дадасі з яго стейтмента наконт таго, што гэта другі гандбаліст, уласна, у каго існуе канфлікт з галоўным трэнерам Марцінам Ліеўскім. А я нават не скажу, што там ёсць канфлікт. Там Міхал Алейнічак, ён выйшаў і сказаў, што трэнер кажа, што я прасіў не гуляць у атацы, таму што мне не хапае сілаў, а мне хапала ўсяго, і я ўвогуле не ведаю, што ён там вярзе. Калі ёсць гульцы, якія кажуць, ну вось тут нават з двух бакоў ідзе ціск. З аднаго боку ёсць Каміль Сыпчык, які кажа, што я не мог гуляць, а мяне прасілі гуляць,
і з гэтай траўмай гэта было немагчыма, я паехаў у клуб лячыцца. З іншага боку, Міхал Алейнічак кажа, што я мог гуляць, а мяне прасілі не гуляць, таму што я там не выцягваю па нейкіх паказніках. І гэта проста самадурства. Гэта нейкі бунт на караблі. Калі мы зараз проста не бярэм пад увагу персону галоўнага трэнера, а проста вось у любой камандзе, калі б так адбылося, мы б падумалі, што хлопцы зліваюць. Вось, як бы то ні было, сітуацыя вельмі дрэнная. Калі Ліеўскі застаецца, то мы не пабачым нічога добрага, таму што, відавочна, ён не можа данесці да гэтай каманды ўжо нічога. Ведаючы, як вырашаюцца ў такіх даволі аўтарытарных сістэмах кіраўніцкіх пытанні, то я магу сказаць, што калі не дойдуць яны да нейкага пункту агульнага, то мы не пабачым у зборнай ні Алейнічака, ні Сыпшыка, калі там няма каму гуляць. Болей за тое, там была крытыка ўсіх журналістаў з пункту гледжання таго, што былі добрыя гульцы, якія зарэкамендавалі сябе ў таварняках перад чэмпіянатам, і на іх месцы ўзялі больш дасведчаных гульцоў, якія нічога не паказвалі. То бок гэта яшчэ дадацім да агульнага малюнку, тое, што там усе праблемы яны не вычэрпваюцца двумя гульцамі. Там ёсць шмат прэтэнзій, і яны не падаюцца вырашальнымі. Увогуле, зборная Польшчы на гэтым турніры выглядала так, быццам яе прасцей прыдушыць, чым рэанімаваць. Таму здаецца, што нейкія глобальныя перамены тут будуць да лепшага, таму што здаецца, што горш ужо няма куды. Ну, так. І шкада, насамрэч, Марцін Ліеўскі, калі хтосьці памятае яго як гульца, вельмі высокага ўзроўню быў гандбалістам. Чарговы доказ таго, што не абавязкова добры гулец будзе класны трэнер. Ну, слухай, давай пяройдзем да гульца яшчэ больш высокага ўзроўню. Так. Ён Жыль. Слухай, а дарэчы, з аднаго клуба хлопцы. Супадзенне? Не думаю. Зборная Францыі ўвогуле заслугоўвае нашай крытыкі за тое, што іх усе ставілі другімі. Яны другія па складу, па ростару, па досведу, па ўсяму. Яны другія павінны быць. Але што яны нам паказалі? Яны нам паказалі, што і з партугальцамі у матчы за трэцяе месца, і з харватамі у іх няма ніякай розніцы ва ўзроўні. Яны згулялі вельмі роўныя матчы і з тымі. Адзін выйгралі, другі прайгралі. І гэта не зусім тое, чаго можна было ад іх чакаць. Так. І, здаецца, мы яшчэ ім нейкія давалі прадказанні перад турнірам яшчэ горш, чым трэцяе месца. Штосьці мы іх з табой там зусім хавалі. Але гэта сапраўды той калектыў, які павінен быў правесці куды больш яскравы турнір і падараваць нам шмат прыемных успамінаў. Але яны нам падаравалі галоўны непрыемны, што яны партугальцаў пакінулі без медаля, якога тыя абсалютна заслугоўвалі. Так што так, ты казаў зноў-такі, мне здаецца, не будзе памылкай яшчэ раз нагадаць, што у Гіёма Жыля кантракт, які прадугледжвае вялікія выплаты пры яго датэрміновым сканчэнні, скасаванні, тут можна сказаць нават. Таму будзе шкада, калі мы пабачым яшчэ на чэмпіянаце Еўропы ў наступным годзе і далей вось такую зборную Францыі выключна праз тое, што мяняць штосьці будзе цяжэй і фінансава ў тым ліку, чым пакідаць так, як ёсць. І гэта кантракт, які будзе дзейнічаць яшчэ 4 гады. Вось, да наступнай алімпіяды. Яшчэ крышачку. Так што, не ведаю. Напэўна, федэрацыя французская задаволена тым, як зборная катком прайшлася да чвэрцьфіналу. Можа, на дадзены момант узровень патрэбы, ўзровень чаканняў ён такі, але мне падаецца, што гэта каманда можа больш. Ты ведаеш, я чытала самае, здаецца, новае інтэрв'ю Людавіка Фабрэгаса пасля турніру, які сказаў, што
якія могуць быць да нас пытанні, мы з 9 гульняў выйгралі 8. І сапраўды, можа, і ніякіх пытанняў не можа быць. Уяві сабе, каб датчане сказалі тое ж самае, калі б прайгралі фінал. Ой, не, пра датчан такога ўявіць нельга. Гэта мамба-менталіці. Можна што заўгодна казаць, але, ну, пажадана, каб ты верыў у тое, што ты гаворыш. Тым не менш, зноў-такі пераможцаў не судзяць. Гэта бронза чэмпіянату свету, дасягнення. Можа, не настолькі цудоўныя, выдатныя, як мы прывыклі. Яшчэ наконт зборнай Францыі цікава сказаў Талан Душыбаю. Ён сказаў, што менавіта праблемы звязаныя з тым, што мы ад французаў чакаем таго, што было пры Канстанціні і пры Аныста. Час зразумець, што гэтага ўжо няма. Ну, то бок, цытуючы вялікага расійскага філосафа Андрэя Аршавіна. Вашы чаканні, вашы праблемы. Але ёсць каманды, якія праваліліся яшчэ больш. І там я не ведаю, ці будуць нейкія змены, таму што мы нічога ўвогуле не чулі ні пра іспанцаў, ні пра нарвежцаў, ні пра шведаў. Там яны праплынулі тое, што нічога не атрымалася на гэтым турніры. І быццам бы жыццё ідзе далей, і ніхто нічога рабіць не будзе. Нагадаем, што зборная Гішпаніі пакінула чэмпіянат свету, не здабыўшы ніводнай перамогі на другім этапе. І гэта крок, я хацела сказаць крок назад у параўнанні з Алімпіядай. Гэта крок у бок проста кудысьці у параўнанні нават з Алімпіядай, дзе гішпанцы не дэманстравалі па турніры выдатнай гульні, але сталі трэцімі. І што сказаў Жордзі Рыбера пасля турніра? Ну, ён сказаў, безумоўна, што ён расчараваны, усе расчараваныя, таму што былі добрыя моманты ў гульні. Мы не ведаем, што менавіта ён меў на ўвазе. У нас не было магчымасці ўдакладніць, што ён лічыць добрым на гэтым турніры. І што галоўнае, ён казаў, што з 2017 года ходзяць чуткі, што хутка будзе нейкі перыяд у нацыянальнай камандзе, які, ну, проста гэта змена пакалення. І нам важна памятаць пра тое, што мы зрабілі, нам важна цаніць тое, што мы зрабілі, але вось зараз вось так. Ну, то бок, ён нікога не абвінавачвае ў гэтым, ён проста, ну, такава лайф, усё, што тут зробіш. І насамрэч, калі ён кажа пра перабудову, мне цікава, што ён мае на ўвазе, якой свежай крыві ён хоча. Я таксама трошачкі глядзела інтэрв'ю розных там людзей ад гандбола лакальных гішпанскіх, што яны думаюць наконт выступлення ў гэтым годзе. І шмат хто з іх кажа, што гэта ўсё прычына слабага нацыянальнага чэмпіяната, які людзі памятаюць, які ён быў моцны, як усе імкнуліся гуляць у Гішпаніі. Але вось зараз існуе Барселона, і на гэтым усё. Магчыма, гэта таксама адзін з чыннікаў. Я не ведаю тых людзей. Ну, дакладней, я ведаю тых людзей, якія памятаюць гэта, але, ну, давайте так, калі вы памятаеце, што ў чэмпіянат Гішпаніі хтосьці імкнуўся, тады, верагодна, у вас баліць спіна. Магчыма. Тады вы ператвараеце звычайны гандбол у пляжны, так, часам. Ну, ёсць такое. Але ўсё ж такі, нават калі там людзям па 45 гадоў, яны добра памятаюць гэтыя часы. Гэта было не так даўно, у гэтым стагоддзі, скажам так. Таму зараз пэўны перыяд стагнацыі, расчаравання, і зборная Гішпаніі вось проста дэманструе, што мы не ў лепшай форме і што ад нас чакаць. Тут варта адзначыць, што нават з гэтай тэзай можна спрачацца, таму што ёсць людзі не маладыя, якія павінны быць лідарамі гэтай каманды. У першую чаргу гэта браты Дуйшыбаевы. А што это не маладыя? Старэйшы брат наш з табой аднагодка. Ну, я аб тым і кажу. Ладно. Вось, ну, гэта людзі, якія ўсё ж у росквіце сваіх сіл павінны быць. А яны і па сезону ідуць так вельмі нязграбненька, і зборную не валакуць за сабою. Дакладней, валакуць за сабою, але не ў той бок, які трэба. Што тычыцца
нарвежцу, ці варта нам казаць пра тое, што трэба выкрасляць нарвежцаў са спісу элітных каманд еўрапейскіх? Ну, каманд, ад якіх мы чакаем барацьбы за медалі. Глядзі, мы ж ведаем, як хутка ляціць час. Не паспеем чыхнуць, а ўжо будзе чэмпіянат Еўропы. І мне здаецца, што калі мы будзем пра яго думаць, разважаць і пісаць і гаварыць, мы не будзем казаць, што зборная Нарвегіі для нас ну проста хоць нейкі там фаварыт групы, якое б лёсаванне не было. Таму я думаю, што ўжо зараз можна казаць, што так, гэта каманда ну такі мідл, які можа і здзівіць часам, напрыклад, чаму не, але і ў дрэнным сэнсе можа таксама. Так, гэта каманда, якая цалкам залежала ад таго, што ёсць група гульцоў. Нават не ўся каманда, толькі група гульцоў на чале з Андрэм Сагасанам, Крысціянам Суліванам, Крысціянам Бьёрсенам, які завяршыў кар'еру ў зборнай. І калі ў іх там кожны дзень атрымліваецца ўсё, тады гэта топ-каманда. Калі хтосьці з іх выпадае, і калі хтосьці выпадае так моцна, як гэта робіць Сандер Сагасан у апошнія гады, то гэта каманда проста не канкурэнтназдольная. Нават і дадаць няма чаго. Зборная Нарвегіі гэта проста не тэма для абмеркавання па выніках гэтага чэмпіянату свету, на жаль. А мы перамясцімся крыху на ўсход. Ёсць суседзі іх, якія таксама не выйшлі з той жа самай групы. І вось тут ужо не так усё адназначна і крыху шкада нават за тое, у якім стане мы бачым зборную Швецыі. Паўгады таму мы бачылі зусім іншую каманду і з зусім іншай трэнерскай рукой. Вось колькі лілося некампліментарных словаў пра тое, што ім Готфрэдсэн кіруе камандай, Сульберг не мае там ніякай амаль аўтарытэтнай лініі паводзінаў. Ну ўсё ж не так. Вось вы бачыце, што бывае, калі трэнер сапраўды не вельмі уключаны ў працэс. Я нават выкажу такую непапулярную думку, што у гэтай зборнай Швецыі не хапала эмоцый, і адным з чыннікаў, чаму не хапала эмоцый, з'яўляецца поўны лад паміж Мікаэлем Апельгранам і Емом Готфрэдсенам. Там няма ніякага канфлікту, там няма ніякага супрацьстаяння, і таму ўсё працуе. Ну ведаеш, сямейны бізнес, ён можа быць альбо звышпрыбытковым, альбо звышправальным. І зруйнаваць сямейныя стасункі таксама ў такім выпадку. Вось мы прыйшлі да таго, што з аднаго боку ўсе як адна сям'я, а з іншага боку гэтая сям'я кудысьці не туды ідзе. Ну так, нейкая нешчаслівая сям'я ў гэтай серыі. Шкада, што так. Шведы класная каманда, традыцыйна шмат гадоў. І гэта таксама вельмі таленавітае пакаленне. І вось там тым, каму 30, і той, хто крышачку маладзей, я спадзяюся, што да наступнага топ-турніра яны зробяць нейкія высновы, але таксама я так разумею, што пакуль пра тэктанічных зрухаў на трэнерскай пазіцыі нічога не чуваць, так? Не, увогуле ўсё ціха. Што, яшчэ адна каманда, якая не тое, каб праваліла, можа, нашыя чаканні былі завышанымі немцаў. Мы казалі, што немцы вельмі нестабільныя, немцы могуць як здзівіць нас пазітыўна станоўча, так і расчараваць нас. І ты ведаеш, нават не атрымалася ні тое, ні іншае. Бо зборная Германіі дайшла да чвэрцьфіналу, там прайграла па справе, і, напэўна, каманда з топ-8. Усё так. Ёсць праблемы з ратацыяй, ёсць праблемы са складам увогуле, таму што шэраг гандбалістаў амаль там па 60 хвілін праводзілі на пляцоўцы, так немагчыма зараз гуляць. Ёсць таксама пытанні па увогуле прагрэсе ці рэгрэсе па выніках алімпійскіх гульняў. Альфред Гісласен сказаў, што гэта крок наперад. Яго не падтрымалі эксперты. Штефан Крэчмер і Міхаэль Краус сказалі, што гэта ніфіга не крок наперад, штосьці ты тут блытаеш, таму што глядзім па выніках, і таксама прывялі
у адным з матэрыялаў вельмі класную выкладку з лічбамі, з адсоткам там забітых прапушчаных, вось гэта ўсё. І там бачна, што каманда проста не ў лепшым стане. І я планавала тэму хорош праводзіць чэмпіянаты так часта, пакінуць на канец, але вось зборная Германіі, здаецца, проста галоўная ілюстрацыя таго тэзісу, што не варта так часта праводзіць топ-турніры. Спартсмены фізічна не вытрымліваюць гэтага. Я цалкам згодны, напэўна, гэта пытанне, па якім у нас найбольшая згода, што турніры зборных гэта не ўпрыгожванне ў тым выглядзе, у якім яны ёсць на дадзены момант. Я больш за тое скажу, што на гэтым турніры было некалькі каманд, якія нас здзівілі станоўча. Напрыклад, там партугальцы, харваты, македонцы, венгры. Але не тое, каб хацелася глядзець там шмат іх матчаў. Ну, то бок, ты трапляеш на эфір, ты глядзіш, такі: "О, файныя хлопцы". Але уключаць тэлевізар і глядзець, там нейкія прахадныя матчы, якіх было больш за палову на гэтым турніры. Там адсоткаў 70 таго, што мы бачылі, гэта матчы, у якім пераможца вызначаны задоўга да стартавага свістку. Усё цікавае пачыналася з 1/4, можа, там апошнія туры групавой стадыі другой былі цікавымі. Усё астатняе выкінуць і проста забыць, як страшны сон. Але гульцы не могуць гэтага забыць, таму што ім трэба выходзіць на пляцоўку, ім трэба адпрацоўваць, ім трэба атрымліваць траўмы, на жаль. Больш за 5 гадзін у 7 гульнях на рахунку Йоханнеса Голлы. Для лінейнага гэта вельмі шмат. Мы разумеем, якую ролю у фізічнай барацьбе, вось гэтай чарнавой бруднай працы выконвае Йоханнес. І гэта, ну, сапраўды такая умовы блізкія да невыносных. Яшчэ, з чаго мне не хапіла на гэтым турніры, гэта новых імён нейкіх. Я для сябе 2 выпісаў, але гэта ў абодвух выпадках вялікая нацяжка. Я нават не магу. Не, ну, то бок, я ўвогуле так не вельмі пільна сачыла за першымі матчамі. Магчыма, там хтосьці быў з маладых, але ў прынцыпе той, хто раскрыўся на ўзроўні нацыянальных каманд больш-менш у апошнія гады, мы таго ўжо бачылі ў клубах, або пра іх пішуць, альбо іх хочуць набыць нейкія гранды. Так што для мяне не. Ну, для мяне это Лео Прантнер, Ну, з італьянец. нацяжкай. Нацяжкай. Ну, пацан падпісаўся з Фюкса, і ён быў вельмі стабільны. Ён нічога такога не зрабіў. Ну, проста каманда, якая працавала ў абароне, пускала свайго гульца ў адрывы, які ён выконваў, ну, проста з высокім адсоткам. І гэта ўсё. О, Ваня, я ўзгадала, ведаеш, хто быў? Мы з табой называлі з Нідерландаў хлопца, я забыла імя. Танвельда. Танвельда. Таксама краёк, які не толькі бегаў, але яшчэ і сямёркі кідаў. Таму у яго вельмі добрая статыстыка. Ось. Яшчэ македонец Міцеў, якога там выкуп каштуе 300 000 еўра, таму ён нікуды не перайдзе. Выкуп з Еўрафарма? Ці з Еўрафарма, ці з Алкалоіда, я не памятаю. Наго з тваіх любімых клубаў. Нічога не маю супраць Алкалоіду. Так. Вось, ён усплыў на радарах пасля чэмпіянату. Больш, напэўна, ніхто. І гэта проста, ну, ведаеш, такое, прыйшлі, пагулялі і сышлі. Ну, вось мы з табой трох, проста, я б сказала, сітам, як людзі, якія ў пошуках золата знаходзяцца, вынайшлі. Вось, і таму мне не хапіла эмоцый.
мне не хапіла эмоцый. Паглядзець алімпійскі турнір было цікава, што было 12 каманд, з якіх 10 плюс-мінус аднаго ўзроўня. А тут не, тут да чвэрцьфіналу увогуле таска. На гэтай сумнай ноце рухаемся далей. Ну так, у мяне засталося яшчэ некалькі тэмаў. Першая тэма гэта сімвалічная зборная, дзе зноўку ж я разумею, што робіць ЕГЭ. І я за тое, каб адмяніць усё гэтае, мы павінны даць тым, мы павінны даць тым, ну, каманда ўзяла бронзу, чаму нікога не ставіць яе. Для мяне гэта не павінна так працаваць. Ну, то бок мая зборная, атрымліваецца, гэта Нільсон, Якабсон, Пютлік, Гіцель, браты Кошта і Турыца, і каго-небудзь направа можна Главаша паставіць. Ну так яна не вельмі-то адрозніваецца ад той, што ёсць. На 2 чалавек, на 3. Амаль напалову. Ну, напалову тады ладно. Ну, базово все роўна. У нас ёсць фаварыты па MVP, я думаю, што тут без варыянтаў. Па лепшы малады гулец таксама без варыянтаў. Дарэчы, Кіка Кошта атрымаў там нейкі спецыяльны прыз ад Lidl, спонсара гэтай намінацыі. Ну, 5000 еўра ён можа вось у гэтых крамах неяк з карысцю для сябе прымяніць. Вось. А так, ну, слухай, здаецца, вось гэтая сімвалічная зборная, яна ж павінна быць палемічнай. Ну, тут можна не пагаджацца. Не, ну гэта такі фармат, які ты высмоктваеш з пальцу. Ну, таму што трэба ўсім раздаць сланоў. Так, так. Для мяне вось было б шчыра сказаць, што ну давайце, сімвалічная зборная. Там Якабсон, Хансен, Лаўге, Гіцель, Ну ты Пютлік. просто ты стартавую Нільс. сямёрку зборнай Даніі Канешне, называеш. Ну, ладно. канешне. Таму што так яно і павінна быць. Калі То бок каманда ты- дамінуе настолькі, М. то давайце дадзім належнае. Каманда дамінуе настолькі, але ведаеш, калі мы не будзем пра датчан, усё роўна. Вось мы адзначылі харватаў, вось мы адзначылі партугальцаў. Ну трэба ж, гэта ж класна, калі не новыя імёны, але новыя каманды мы для сябе адкрываем. Ну вось зборная Партугаліі, ну сапраўды вось гэтага чэмпіяната адкрыццё, таму што гэта ўжо топ. Мы ўпершыню кажам пра гэтую зборную як пра зборную топ там 5. Ну, гэта зборная, ну, якая будзе бароцца за медалі на ўсіх наступных турнірах. Не, я пра іншае. Давайце паставім зборную Даніі, скажам, што вось яны там ужо дзесьці на нябёсах, і з астатніх сабярэм яшчэ сямёрку тых, хто можа там паспрачацца са зборнай Даніі. Дарэчы, Конечно. гэта цікавы фармат, прыкінь, All-Star без уліку зборнай Даніі. Ну, так. Я про тое і кажу. Трэба было падказваць, Давай яшчэ адзначым братоў Кошта, што нягледзячы на ўзрост, гэта ўжо топ-гульцы, якіх нават ІГФ адзначыла, і якія відавочна гэтую зборную выцягнулі на тое месца, на якім яна ёсць. Пасля гэтага турніру завяршаюць кар'еры ў зборных некалькі гульцоў. Давай пра самых яскравых. Гэта Дамагой Дуўняк, і мне ўжо шкада, што яго не будзе далей з гэтай зборнай Харватыі, таму што гэта быў такі дзядзька, які на фоне вось гэтых маладых гульцоў паказваў. Ведаеш, гэта як чарапашкі-ніндзя і Сплінтер. Так. Добрае параўнанне. Сапраўды так. На яго месцы, дарэчы, капітану зборнай Харватыі будзе Іван Марцінавіч. Цікавае рашэнне, але ну гэта паказвае, што сышла эпоха. Напэўна, наступная эпоха нават будзе лепш. Можа быць. Чаму не? Хто нас яшчэ сыходзіць? Ігор Карачыч. Таксама шкада.
такі універсальны гулец, які можа выцягваць на сабе шмат чаго, гулец, для якога не існуе паняцця болі, падаецца. Мгм. Так. А І мой хто любімчык яшчэ? мой А, любімчык так. Крысціян Бьёрнсон. Сама, чалавек, які быў, тварам каманды. Канешне, не першым нумарам, як Сандер Сагасан, які не сыходзіць, якому яшчэ колькі там, яшчэ 30 няма. Так. 29. Але вось Крысціян Бьёрнсон сыходзіць, і гэта будзе праблема. Будзе праблема, таму што калі ён быў, мы ведалі, што колькі там галоў будзе на ягоным рахунку у любым выпадку. Проста машына. Ну, гэта не адзіная праблема зборнай Нарвегіі, так што але так, Крысціян Бьёрнсон вось дагуляў да 36 гадоў і ў такой форме выдатнай знаходзіцца. Гэта класна. Хто ў нас яшчэ сыходзіць? Андрэас Нільсон у нас сыходзіць са зборнай Швецыі. Таксама чалавек, які шмат чаго заваёўваў з гэтай зборнай. Такі олдскульны, крышачку лінейны. Мне падаецца, што мы з кожным годам усё больш губляем тых гульцоў, якія нас радавалі сваёй гульнёй з нашага дзяцінства, дзесьці там з юнацтва, за якімі мы сачылі амаль усю іх кар'еру. І таму вось нашаму пакаленню будзе цяжка глядзець на гэта ўсё. А проста сыходзяць нашы аднагодкі прыкладна ўжо пачынаюць сканчаць вось гэтых, хто там 90-го года нараджэння і крышачку маладзей. Гэта так сумна насамрэч. Ну, той жа не актуальна нашай сённяшняй тэме, але ў прынцыпе Пауль Друкс, які сапраўды на нашых вачах вырас з маладзёжкі. І ён прыкладна наш аднагодка. І вось такая сітуацыя. Таму, на жаль, так, мы зараз развітваемся ўжо з людзьмі, якіх мы не проста там бачылі ў прайме, а бачылі вось на працягу там 12-15 гадоў. Гэта сумна, але гэта жыццё. Але жыццё працягваецца. Мы бачым шмат маладых зорак. Мы бачым, як старыя зоркі перадаюць бразды маладым. Мы бачым гульцоў, якія можа і лепш у чымсьці. Мы бачым, што футбол не стаіць на месцы, ён змяняецца. Цікавая статыстыка, што сярэдняя атака на гэтым турніры была штосьці каля 30 секунд. Калі мы прызвычаіліся, што гандбол гэта такая гульня, у якую гуляюць 60 хвілін, і там трэнеры старай закалкі, такія як, напрыклад, Сергей Бібешка, у іх было правіла, што калі твая каманда прапусціла больш за 25, гэта азначае, што абарона не дапрацавала. Ну вось гэта ўжо правіла састарэлае афіцыйна, можна сказаць. Так, таксама. Мне, дарэчы, гэта правіла вельмі падабалася, таму што гульня ў абароне ў гандболе гэта вельмі цяжкі труд, вельмі прышпільны з пункту гледжання таго, калі ты глядзіш не за тым, каб паглядзець, хто ж больш закіне, а хто як каманда табе падабаецца больш. Гэта такі вельмі цяжкі механізм, які выбудоўваецца гадамі проста. Але мы ідзем да спрашчэння, але і да больш відовішчнага спорту. Больш відовішчнага, хуткага, і гандбалісты становяцца больш універсальнымі. І гэта таксама нядрэнна, гэта, здаецца, тэндэнцыя ва ўсіх гульнявых відах, так што цікава. Дарэчы, мы крышачку пра зборную Даніі вось пачынаем, і вось калі яны пасвяткавалі, і калі ты бачыў усе гэтыя неверагодныя фатаграфіі, якія былі зроблены з гаўбца палаца каралеўскага ў Капенгагене, што адбылося пасля, куды накіраваўся Нікалай Якабсэн, ты ведаеш? Біць статуху? Не, яшчэ варыянты? Чакай, ён жа не падпісаўся з Фленсбургам. Не падпісаўся. Ну і куды ж ён? Гэта тэма да развітання. Ён накіраваўся кіраваць адной з каманд на развітанне ў Вэгенсхаймера. Ён быў трэнерам, з аднаго боку быў Себасцьян Хінц, а з другога ён вось свежачком раптоўна пасля чэмпіянату свету ён прыбыў, каб аддаць даніну павагі аднаму з гандбалістаў, з якім ён правёў шмат сезонаў Райн-Лёвен. Увогуле там увы атрымліваецца нейкая неверагодная лічба сезонаў у Райн-Лёвен, і вось Нікалай Якабсэн увесь свой шлях у гэтым клубе быў з ім. Так што гэта
важнае было мерапрыемства, я так разумею, для абодвух людзей. Слухай, будзе такі жарцік про тое, што кар'ера Уве Гінцхаймера з Райнлёвен гэта, любоў і голубі. Ну, зато ўсё так міла там скончылася, так на гэта было прыгожа глядзець. А ведаеш, ты не глядзеў фоткі, я так разумею. Ну Я бачыў, вось гэтую фігурку, зробленую з, позай, з гэтай так, кветковай, так. якая нарушае ўсе законы фізіялогіі. Але яна абсалютна пазнавальная. І якое класнае шоу, больш 13 000 гледачоў. І гэта класна, таму што ён з Манхайма сам нарадзіўся там, і гэта для яго родная каманда, родны горад, і ён там пэўны час валодаў нават рэстаранам у Манхайме. То бок ён такі вельмі вядомы на лакальным узроўні чалавек, і прыехала шмат яго сяброў. Мяне ўразіла, што на гэтым матчы быў Крысціян Шварцер, якому за 50, калі не памыляюся, і ён яшчэ штосьці там на ветэранскім узроўні накалупаў. Быў, ну, тут будзе вельмі банальна, калі я скажу, мой любімы гандбаліст быў Кім Эгдаль-Дюріц. Ён прыехаў з Ганконга, каб падтрымаць Уве на гэтым матчы. То бок такая сабралася вельмі цёплая тусоўка, і за музычнае суправаджэнне адказвала група Зонен Манхаймс, таксама вельмі папулярная ў тых. Ну, яна папулярная агульна нямецкая, але для гэтага горада таксама яна мае асаблівае значэнне. Так што вось. Але са зборнай Уве развітаўся зашмат да таго, але вось зараз афіцыйна ўжо з гандболам увогуле. Мы будзем развітвацца, будзем спадзявацца, што новы Гінцхаймер ўжо на падыходзе. І ў зборнай Германіі не толькі. І да пабачэння. Да сустрэчы.